Сёння ў Гомелі адбыўся выязны семінар Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі. На парадку дня пытанні ўзаемадзення мясцовых выканаўчых і распарадчых органаў улады з асацыяцыямі, саюзамі таварыстваў уласнікаў і арганізацыі забудоўшчыкаў. Поспехі і праблемныя моманты ў гэтым напрамку разглядаліся на прыкладах работы камунальных прадпрыемстваў нашай вобласці. Удзельнікі семінара абмеркавалі магчымасці ўкаранення інфармацыйных тэхналогій у дзейнасць таварыстваў уласнікаў і арганізацыі забудоўшчыкаў. Прыкладамі для ўдалага рашэння гэтай задачы падзяліліся супрацоўнікі Міжнароднай асацыяцыі менеджменту нерухомасці і кіраўнікі раённых жыллёва-будаўнічых кааператываў. Удзельнікі семінара на канкрэтных прыкладах змаглі пазнаёміцца з работай па добраўпарадкаванні гарадскіх тэрыторый па прынцыпе краўдфандынгу. Гэта альтэрнатыўны напрамак калектыўнага фінансавання прадпрыемствамі, арганізацыямі і грамадзянамі работ ці праектаў. Семінар планавы, мы встречались в августе месяца текущего года и обозначили проблемные вопросы. Это вопросы в том числе цифровизации, электронного ЖКХ, можно так сказать, обращения граждан, то есть своевременное их рассмотрение, компетентные ответы, изучение тех проблем, которые возникают непосредственно у председателей товарищества собственников при эксплуатации жилого фонда.